Мировая классика для всех. У микрофона Александр Володченко. Добър вечер, приятелю млад, добър вечер, другарю, добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти разкаже с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. И когато, приятелю млад, и когато, другарю, си тръгнеш ти от нашия град, си тръгнеш ти от България. Вземи в коня хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти напомня с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. И не забравяй никога ти тази българска роза и мен, нека тя да ти напомня с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, за всички нас, всички нас. Смехът на празника безгрижен несетно стихна, небето потъмня над нас, в безумна гордост се прекърши нашата обич и побягна с бездомния вятър. Не знам една любов за миг дали умира, но тази песен носим в нас. Сега се връщам мълчешком при самотата, за да забравя, ако мога. Аз знам светът зелен с мечти отново ще изпълни моя ден и пред други ще мълвя. Познай
една любов за миг дали умира, но тази песен носим в нас. Добры дзень, паважаныя слухачы. Сёння чарговы выпуск нашага цыклу «Класіка для ўсіх» будзе прысвечаны Пашы Хрыставай, выбітнай спявачцы з сонечнай Балгарыі. Нашу праграму адкрылі дзве песні ў яе выкананні. Адна «Балгарская роза» кампазітара Дмітра Вулчава на словы Найдена Вулчава і «Песня для цябе». Музыку стварыў Серджо Эндрыга, балгарскі тэкст напісаны Мілча Спасавым і Мікалаем Куюмджыевым. Спявачка пражыла кароткае, але вельмі яркае творчае жыццё. Жанравыя і стылістычныя вакальныя перавагі Пашы Хрыставай пры гэтым вельмі рознанакіраваныя. Сярод яе аўдыёзапісаў можна пачуць лірычныя балады пра каханне, папулярныя немудрагелістыя танцавальныя шлягеры, грамадзянскую лірыку, творы на фальклорнай аснове і народныя песні. Яе голас спецыфічны, з мяккім насычаным прыгожым тэмбрам, які не пераблытаеш з іншымі выканаўцамі, з вялізным вакальным дыяпазонам і палітрай сродкаў і магчымасцяў для данясення голасам вакальнай драматургіі і перадачы драбнюткіх нюансаў далікатнай музычнасці. Паслухаем яшчэ дзве музычныя кампазіцыі ў выкананні спявачкі. Зараз мы пачуем песню кампазітара Йосифа Цанкова на словы Дмітра Васильева «Павей ветер» і твор кампазітара Зорніцы Паповай на словы Дмітра Точава «Мора вяртаецца».
тихия бряг и с вълните си пак го прегръща. Като лилии бели разцъфват звезди, отразени в лазурите сини, и по пясъка тръгват сближени следи, по които нощта ще премине. Сини вълни, уморени от път, сини вълни в своя залив ще спрат и до тихия бряг, и до златния бряг, и до топлия бряг ще заспят. Светлините угасват и чайките спят. Буден още е само маяка. Тиха нощ над морето, тиха нощ над брега, и любима, любимият чака. Сини вълни, уморени от път, сини вълни в своя залив ще спрат и до тихия бряг, и до златния бряг, и до топлия бряг ще заспят. Светлините угасват и чайките спят. Буден още е само маяка. Тиха нощ над морето, тиха нощ над брега, и любима, любимият чака. И любима, любимият чака. И любима, любимият чака. Для таго, каб пазнаёміцца з Балгарыяй, па сутнасці проста неабходна дакрануцца да культуры гэтай такой багатай талентамі краіны. А што хутчэй за ўсё збліжае і аб'ядноўвае народы, не патрабуючы ведання моў ці спецыяльнай падрыхтоўкі. Вядома ж, музыка і яе самы папулярны і даступны для разумення жанр песня. Прычым у розных напрамках яе трансляцыі ад аўтэнтычнага фальклору да сучасных рокавых і хіп-хопавых аранжыровак. У балгарскіх песнях кожны слухач можа перажыць цэлы шэраг розных пачуццяў: каханне, гора, радасць, пакуты, гумар, боль. Балгарскі народ традыцыйна славіцца сваёй музычнасцю і здольнасцю да спеваў. І не толькі на Балканах. Меладычныя балгарскія песні шмат гадоў у часы Савецкага Саюза з задавальненнем слухалі ва ўсіх рэспубліках, якія ўваходзілі ў склад гэтай ужо неіснуючай дзяржавы.
З другой паловы мінулага стагоддзя добра вядомыя такія гучныя імёны балгарскай эстраднай музыкі, як Лілі Іванова, Бісер Кіраў, Весялін Марынаў, Эміл Дмітраў. Сваімі прыгожымі і моцнымі галасамі гэтыя выканаўцы бралі ў палон сэрцы прыхільнікаў балгарскай песні ў розных кутках планеты. Імі і іх вакальнай творчасцю і цяпер яшчэ захапляюцца ва ўсім свеце шматлікія фанаты. Калі даваць характарыстыку балгарскай эстраднай музыцы, не ўдаючыся ў нейкія складаныя навуковыя падрабязнасці, трэба адзначыць таксама вялікую ролю, якую адыграў адзін з самых папулярных міжнародных фестываляў эстраднай песні другой паловы мінулага стагоддзя «Залаты Арфей». Сама арганізацыя правядзення гэтага фестывалю сведчыла аб надзвычай зацікаўленым стаўленні балгарскіх кампазітараў і музыкантаў да свайго песеннага фонду. Дзякуючы «Залатому Арфею» геаграфія балгарскай песні станавілася ўсё шырэйшай. Абавязковай умовай для ўдзелу ў конкурсе з'яўлялася выкананне балгарскіх песень, ноты і тэкст якіх загадзя рассылаўся спевакам розных краін, якія хацелі выступіць на гэтым мерапрыемстве. Каб пазбегнуць музычнай аднастайнасці ў канцэртных праграмах, кожны з выканаўцаў-канкурсантаў павінен быў зрабіць сваю індывідуальную аранжыроўку таго ці іншага твора, што выконваліся ім. І такі творчы падыход даваў магчымасць знайсці ў песні новую часам нечаканую выразнасць, падкрэсліць тым самым яе індывідуальнасць і непаўторнасць, часта даючы ўжо знаёмым творам другое жыццё. Перад тым, як паслухаць яшчэ некалькі песень у выкананні Пашы Хрыставай і канчаткова перайсці да апавядання пра яе жыццё і творчасць, мне б хацелася працытаваць словы вядомага кампазітара-песенніка Юрыя Саульскага, які быў адным з членаў журы фестываля конкурса «Залаты Арфей». Песні балгарскіх кампазітараў стылістычна былі прадстаўлены на конкурсе вельмі разнастайна. Характэрна, што сярод аўтараў іх былі і масцітыя кампазітары, і маладыя, якія часам не сталі яшчэ членамі Саюза. У шырокай жанравай панараме найбольш адчувальна праявіўся сучасны песенны напрамак, у прыватнасці стыль дыска. Аднак у цэлым шэрагу твораў прыкметнай была неадпаведнасць пры ўнесеных аранжыроўкай прыёмаў дыска з іх інтанацыйна-гарманічным ладам. Прагучала нямала песень распеўных, баладных, найбольш характэрных для традыцыйнай балгарскай песнетворчасці. Сярод іх вылучаліся творы Якова Меладзінава, Атанаса Косева, Любаміра Дзенёва. Да іншай групы я б аднёс песні Хрыста Ламбрэва, Весяліна Тодорава, якія імкнуцца да арганічнага злучэння сучасных рытмічных формул з нацыянальнай глебавасцю мелодыкі. Песні гэтых аўтараў гучалі часцей за іншых і карысталіся поспехам як у выкананні балгарскіх спевакоў, так і замежных. Наогул жа балгарскія кампазітары сур'ёзна і актыўна ставяцца да песеннай творчасці, хоць з майго пункта гледжання сучасны падыход да песні можа быць больш смялейшым у тыя жанравыя стэрэатыпы, якія ўжо склаліся. Зрэшты, гэта праблема актуальная для кампазітараў-песеннікаў розных краін. А ў выкананні выдатнай Пашы Хрыставай мы паслухаем наступныя песні. Кампазітар Ніно Ферер, аранжыроўка Тонча Русева, словы Жывка Кулджыева, «Адзін год кахання». Кампазітар і аранжыроўшчык, а таксама аўтар слоў песні Мікалай Куюмджыеў «Плач як рэчка». І яшчэ адзін твор, які мы з вами паслухаем, напісаны кампазітарам з творчым псеўданімам Сегал. Яго аранжыроўку зрабіў балгарскі кампазітар Томі Дімчаў. Называецца песня «Плачучае сэрца». Аўтара слоў гэтай апошняй прыгожай кампазіцыі, на жаль, знайсці не ўдалося. Прыемнага ўсім прыслухоўвання. Защо реши така? Нима не те боли без мене да живееш? От утре започват дълги тягостни дни. Ще чувстваш, че ме няма, ще плачеш, разбери. А пък нощем, дълго нощем, за мен ти ще си спомняш. Спомни си ти нашата обич голяма,
моите топли целувки и сам реши тази кратка минута колко ти струва годината обич, колко ти струва годината щастие. Оставяш ме, нали? Две думи ми кажи, дори ме излъжи, че всичко това шега е. Защо да започват дълги тягостни дни? Да чувстваш, че ме няма, ще плачеш, разбери. А пък нощем, дълго нощем, за мен ти ще си спомняш. Спомни си ти нашата обич голяма, спомни си ти моите топли целувки и сам реши тази кратка минута колко ти струва годината обич и сам реши тази кратка минута колко ти струва любовта дарена. Ти ще си отидеш, ще остана сама. Не казваш аз те чакам, аз те чакам. Не казваш нищо, а мълчиш. Знам, ти ще се върнеш, ще плачеш като река. Знам, ти ще ме молиш, ти ще ме молиш, но аз не ще да ти простя. Аз ти вярвах, дълго вярвах в твоите думи, ти без лъчев лъч за мен. Аз те молих, дълго молих да останеш, ти отиде тъй далече, ти отиде тъй далече. Не, не дай ми казва, че ще се върнеш пак. Аз знам, ти си отиваш, ти си отиваш завинаги от моя ден. Аз ти вярвах, дълго вярвах в твоите думи, ти без лъчев лъч за мен. Аз те молих, дълго молих да останеш, ти отиде тъй далече, ти отиде тъй далече. Не, не дай ми казва, че ще се върнеш пак. Аз знам, ти си отиваш, ти си отиваш завинаги от моя ден. Аз живях само с любовта. Аз живях само с любовта и за теб.
живях само с любовта. Аз живях само с любовта и за теб, за теб. Мое утро, мой ден, моя нощ, кажи му за мен. Как го търсех в съня и галех своя спомен, тъй смутен. Моя дъх, моя сън, моята радост бяха за него. Но остави само скръб и само моето плачещо сърце. Аз живях само с любовта. Аз живях само с любовта и за теб, за теб, и за теб, за теб. Ти отнесе, отнесе всичко с теб, всичко с теб. Ти отне любов, остави скръб. Мое утро, мой ден, моя нощ, кажи му за мен. Как го чакам в нощта и галя своя спомен, тъй смутен. Аз живях само с любовта. Аз живях само с любовта и за теб, за теб, и за теб, за теб. Аз го чакам сама в нощта. Аз живея със спомена и за теб, за теб, и за теб, за теб. Аз живях само с любовта. Аз живях само с любовта и за теб. Парашкева Хрыстава Стэфанова, больш вядомая як спявачка Паша Хрыстава, нарадзілася 16 ліпеня 1946 года ў сталіцы Балгарыі горадзе Сафія, у мікрараёне Княжава ў сям'і Хрыста і Любкі Хрыставых. Яе карані паходзяць з вёскі Варана, Леўскай воласці, дзе жылі яе бабуля і дзядуля. Бацькі будучай вядомай спявачкі развяліся, калі ёй было 5 гадоў, і Паша стала жыць з бацькам і яго новай жонкай Цвятанай, у той час, як яе родны брат Венцы заставаўся і жыў з маці. У другім шлюбе ад Цвятаны ў Хрыста Хрыстава таксама нарадзілася дзіця, другі зводны брат Пашы Красімір. Пасля разводу бацька Пашы Хрыставай захоўваў добразычлівыя адносіны з абедзвюма жонкамі, і Паша і Красімір былі выхаваны так, каб называць абедзвюх маці сваімі. Яны называлі іх мама Цэцка і мама Любка. Больш за тое, Паша і яе брат Красімір наведвалі дзіцячы садок, дзе працавала Любка Хрыстава. Дзеці таксама выхоўваліся бабуляй з боку бацькі, якую таксама, як нашу гераіню, звалі Парашкевай. У Пашы былі вельмі блізкія адносіны з бабуляй, у гонар якой яе і назвалі, якая яе гадавала і запісала на урокі скрыпкі. У той час, як большасць людзей называлі будучую эстрадную зорку Пепі, менавіта бабуля з дзяцінства стала называць унучку Пашай, будучы прыхільніцай Пашы Ангелінай, знакамітай савецкай стаханаўкі сталінскіх часоў. Смерць бабулі зрабіла глыбокае ўражанне на Пашу. Яны заўсёды спалі разам. І аднойчы раніцай Паша Хрыстава проста прачнулася ў халодных і цвёрдых абдымках мёртвай бабулі.
У наступныя падлеткавыя гады будучая эстрадная зорка часта сварылася са сваім бацькам і часам праводзіла некалькі дзён пасля такіх сварак у доме маці. Знаёмыя апісвалі яе як вельмі сарамлівую, сціплую дзяўчыну. Атрымаўшы сярэднюю адукацыю, яна пачала працаваць чарцёжніцай на Балканкары, заводзе электракараў. Яна хутка выйшла замуж за інжынера, якога звалі Васіл Іванаў, і ў іх нарадзіўся сын Мілен. Аднак сямейнае шчасце было нядоўгім, і маладыя муж і жонка спачатку разышліся і ўрэшце рэшт рассталіся, праўда, без афіцыйнага разводу, пасля чаго Паша аформіла на сябе апеку над сваім дзіцём. Прапаную перарвацца на музычную паузу і паслухаць некалькі песень у выкананні Пашы Хрыставай. Зараз прагучаць наступныя кампазіцыі. «Спыніць час» кампазітара Александра Іосіфавіча, «Словы» Ганны Георгіевай, «Прыязджайце ў Берковіцу» кампазітара Іосіфа Цанкова, «Словы» Стаяна Этарскага і «Дзіўны ёсць гэты свет» кампазітар і аўтар слоў Чэслаў Неман, пераклад на балгарскую мову арыгінальнага тэкста Богуміла Гоўдэва. Още 10 часа имаме с тебе сред шум от колела, а влакът лети, ще мине нощта и утрото ще ни раздели. Още 8 часа, още 8 часа имаме с тебе сред този коридор, а влакът лети, ще мине нощта и утрото ще ни раздели. Сприва, време, спри, сприва, време, спри, да бъдем сами, далеч от тук, далеч от тук. Там е брегът на твоето море и твоята къща с цветя и смокини, малкият залив с белите скали и леките лодки с бързи весла. Не дей да се връщаш при белите скали, смокините са черни, а лодките пробити, всеки камък там е засада зла. Всяко клонче крие изстрел коварен. Остани, остани, остани. Още само един час, още само един час имаме с тебе сред шум от колела, а влакът лети, ще мине нощта и утрото ще ни раздели. Вече остават минути, вече остават секунди да бъдем с тебе
щастливи сега, а влакът лети, ще мине нощта и всеки миг сега ни дели. красива, твоето име шепна аз села. Звезден дъжд града край нас облива, люки спущат звезди светила. Ти навярно пак си буден в мрака, твоята мисъл пак далеч лети. Там под кон една любов те чака, чудно тиха нощ поток шепти. Берковица при мен ела, сред шепота на този таен лес, една замислена скала, за твоя образ ми напомни днес. За теб малини сочни брах и песента за нашата обич пях. Шумеше бук, ухаеше на бой, опиваше ни горския простор. Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всяко утро безърни ме питат, питаме за теб лесът зелен. В гнезда от жълъти копита ручи избират покрай мен. С тънка стона ромуза налява, шепот нежен тих планински звън. И нощта за ласки закопнява, тихо спи вълшебен звезден сън. Берковица при мен ела, сред шепота на Господ таен лес, една замислена скала, за твоя образ ми напомни днес. За теб малини сочни брах и песента за нашата обич пях. Шумеше бук, ухаеше на бой, опиваше ни горския простор. Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ах, този дивен свят, чуден свят, вечно нов, вечно млад. Свят създаден така, да век след век да бъде щастлив човек. Ах, този мръсен свят, тъжен
свят, вечно беден и богат. Свят, който всеки миг ще бъде и ковчег, ако така реши човек. Но знам, ще дойде време, когато последната война ще каже не. Ще каже не на бедността. Не, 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 не. И този прекрасен и мръсен свят ще стане само прекрасен. Но знам, ще дойде време, когато последната война ще каже не. Ще каже не на бедността. Не, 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 не. И този прекрасен и мръсен свят ще стане само прекрасен. Нягледзячы на бытавыя сямейныя праблемы, Паша Хрыстава ў той жа час праходзіць праслухоўванне ў школе спевакоў балгарскага нацыянальнага радыё. Яна была прынята, нягледзячы на моцную шапялявасць, якая пасля была ліквідавана хірургічным шляхам. Пасля вучобы ў школе спевакоў маладой артыстцы адмовілі ў працы ў Сафійскім эстрадным аркестры, але з дапамогай свайго настаўніка спявачка знайшла сабе працу салісткай у эстрадным вакальна-інструментальным ансамблі «Трудавыя рэзервы». Першы вялікі поспех прыйшоў да Пашы Хрыставай у 1968 годзе. На другім міжнародным фестывале моладзевай песні ў Сочы маладая выканаўца з Балгарыі атрымала першую прэмію і залаты медаль. Пасля гэтай перамогі Паша Хрыстава адразу атрымала запрашэнне на працу да Сафійскага эстраднага аркестра. І гэтае творчае плённае супрацоўніцтва працягнулася да самай смерці спявачкі. Тагачаснага дырыжора і мастацкага кіраўніка калектыву Мікалая Бебо Куюмджіева, з якім пачынала працаваць Паша Хрыстава, хутка змяніў на пасадзе музычнага кіраўніка Мікалай Фучо Арабаджіеў, з якім спявачка таксама даволі цесна і плённа супрацоўнічала. Новы кіраўнік аркестра быў не толькі дырыжорам, але і кампазітарам, кларнетістам, піяністам. Паша Хрыстава пакахала яго з першага погляду. Каханне аказалася ўзаемным. Маладыя музыканты шчасліва пачалі жыць разам у грамадзянскім шлюбе, які прыснаваў да самай смерці артыстаў. Прапаную зноў паслухаць некалькі музычных кампазіцый у выкананні выдатнай Пашы Хрыставай. Прагучаць наступныя песні. «Роза была чырвонай», яе напісаў нямецкі кампазітар Герт Начынскі. Аркестровую аранжыроўку зрабіў Райчо Любенаў, а балгарскі тэкст стварыла сама Паша Хрыстава. Наступную песню, якая называецца «Любоў і вайна», стварыў вялікі французскі шансанье Шарль Азнавур. Аркестровую версію зрабіў Эміл Георгіеў. Балгарскі тэкст напісаны Захарыем Петравым. Таксама мы пачуем твор, які называецца «Песня чорнага Нормана». Яго стварылі кампазітар Веселін Ніколаў і паэт Александр Бандераў. Така гореща годината бе, седан вече нямаше къще небе. Той беше студент и се казваше Жан и по заповед тръгна на смърт, а навън. И угасна последният лъч светлина и кръст се издигна над гроба му там. Роза му хвърли
девойка една, да не бъде в гроба си сам. С червената роза дойде денят на мъртвата обич, на бледата смърт. За теб и за нея салют гърми. Прости, адио, mon ami. 17-та година Камбри, отровният въздух гърдите гори. Войниците падат един по един, с тях падна и моят приятел Мартин. Тъж тогава зарони студени сълзи, тогава отровният дъх порази. С тези войници в последния ден и розата с дъх червен. Червената роза дойде денят на мъртвата обич, на бледата смърт. За теб и за нея салют гърми. Прости, адио, mon ami. Беше нощ в окупиран Париж, един ранен влак не пристигна в зори, един ранен влак бе посрещнат от взрив, един ранен залп и Пиер не е жив. На Парижката гара убит падна той, в книгите няма такъв герой. С гроб без паметник и без венец, украсен само с ален цветец. Дали отново ще тръгнем на път да дирим рози за новата смърт? Аз чувам как питат Пиер, Жан, Мартин, как пита и моят невръстен син. О, бащи, деди и добри синове, дали пак тръбата на смърт ще зове? Дали пак безсмислена смърт ще кръжи с крилете на стари лъжи? Червената роза спомни денят на мъртвата обич, на бледата смърт. Тя в моята песен и днес цъфти. Поспри, заслушай се ти. Както чувам гласа на войната, нали я преживях, нали я знам добре. Моят мил пак ли трябва да бъде героя, който знае едно, как да стреля и мре? Каквато да е пролета, пак птиците се връщат. Поглеждам ги с тъга и вечно чакам с тях да дойдат пак при мен.
на детството ми дните и да чуя отново весел детски смях. Ах, на нашите бащи подолата жестоки гинат всички цветя в градини от мрак. Днес разбирам какво аз трябва да направя, ако тръгнете пак, ако почнете пак. Това, което казва моя влюбен поглед, не може с нищо да се победи. Любовта закалена през огън и пламък пред войната сега ще изправи гърди. Не искам да ви дам нито миг от младостта си. Аз знам, че любовта тъй близо е до мен и с нея ще цъфти, и с нея ще изгрява последите зад нас на всеки идващ ден. Ро
пусти на война, да умреш, влизаш в бой, но защо? За кого? Не за чест, за позор стреляш, знай, срещу свой. Той червия Норман бе той робот от векове, родино стига кръв. Чуй тази песен, мой зов, тази песен, мой зов. Пасля першага артыстычнага поспеху на песенным фестывалі ў Сочы Паша Хрыстава пачала актыўна ўдзельнічаць у іншых музычных вакальных конкурсах, дзе таксама атрымоўвала ўзнагароды і усялякія адзнакі і прэміі. Сярод такіх маштабных мерапрыемстваў трэба адзначыць фестываль «Залаты алень» у румынскім горадзе Брашаў, радыёконкурс «Вясна» і міжнародны фестываль «Залаты арфей», што праходзіў у сталіцы Балгарыі Сафіі, міжнародны фестываль песні ў польскім горадзе Сопат. Таксама нельга не адзначыць той факт, што балгарская спявачка дасягнула вялікага поспеху і набыла папулярнасць у краінах усходняй Еўропы, у Чэхаславакіі, СССР, Венгрыі, Югаславіі, усходняй Германіі. Балгарскія кампазітары з задавальненнем стваралі новыя песні для маладой артысткі. Яе многія з вядомых крытыкаў і музыказнаўцаў таго часу называюць «Universal Singer». Паша Хрыстава валодала вельмі выдатна інтэрпрэтацыйнымі навыкамі, як моцнай драматычнай манеры вакальнага данясення твору, так і глыбокім мяккім тэмбрам, які трапяткой сваёй любасцю да дрыжыкаў і сардэчнага захаплення зачароўваў слухачоў. Часта спявачка эксперыментавала з творамі замежных, у асноўным італьянскіх аўтараў, каб прыўнесці разнастайнасць у свой рэпертуар. Вядомыя каверы песень Серхія Эндрыга, Арыэты Берці, а таксама Дасці Спрынгфілд у выкананні балгарскай спявачкі. Вось які вобраз гераіні нашай праграмы паўстае дзякуючы музычным крытыкам і знойдзенай рэцэнзіі пасля аднаго з такіх выступаў. Цытую. «Адкрыла праграму Паша Хрыстава. У яе звонкі прыемны голас, апранутая спявачка ў простую сукенку. Яна здаецца зусім яшчэ дзяўчынкай і спявачкай-пачаткоўцам, хоць прафесійна спявае ўжо 3 гады. Думаю, што яе вуглаватасць – акцёрскі прыём, які дапамагае артыстцы стварыць сваю сцэнічную выяву. Першая песня, праспяваная Пашай Хрыставай, «Сляды на снезе» Атанаса Баяджыева, не зрабіла вялікага ўражання. Але чым далей, тым больш выканальніцкая манера артысткі, яе шчырасць і драматызм прыцягвалі слухачоў. Паступова раскрывалася вельмі сімпатычнае творчае аблічча спявачкі. І срэбраная зграя Святазара Русінава, і французская «Мы зноў будзем разам», і асабліва «Я, ты і ружы» Мікалая Арабаджыева у яе выкананні былі ўзнагароджаны дружнымі апладысментамі. Пасля такіх слоў хочацца паслухаць некалькі музычных кампазіцый у выкананні цудоўнай Пашы Хрыставай, прагучаць наступныя песні. «Вясенні накцюрн» музыка Георгія Робева, словы Дмітра Точава, «Янтра» музыка Морыса Аладжэма, словы Дмітра Цэнава, «Спадарожны вецер» музыка Георгія Генкава, словы Мілча Спасава і «Як я цябе кахаю» музыка Зорніцы Паповай, словы Дмітра Петрава. Пролета е красива единствено, ако с обич и теб надари. Пролета е красива единствено, ако обич и в теб разгуби. Ако в синята ласка на мрака има кой с любов да те чака, ако цвяти над тебе се рони, от добрите разцъфнали клони. Остани вън
капчуците вече запяха. Остани, ще ти дам тоя пролетен звън. Тези клони от щастие бели, тези птици от юг долетели. Остани в моя ден, в моя сън. Красива единствено, ако цвят и за теб разцъфти. Пролетта е красива единствено, ако в нея обичаш и ти. Ако в синята ласка на мрака има кой с любов да те чака, ако цвяти над тебе се рони от добрите разцъпнали клони, остани. Капчуците вече запяха. Остани, ще ти дам тоя пролетен звън. Тези клони от щастие бели, тези птици от юг долетели. Остани в моя ден, в моя сън. Остани в моя ден, в моя сън. Янтра, залезе гори, светят в теб зари. Янтра, янтра, ти течеш в нощта. Вече няма го твоя древен свят, но приспиваш ти
с песен Търновград, вечна както любовта, оставаш ти. Янтра, янтра, в твоя стръмен бряг стихва синкът мрак. Янтра, янтра, именна тъга и отнасяш ти тишина и сън, отразен в теб твоя вечен хълм, вечна както любовта, оставаш ти. Янтра, залеза гори, светят в теб зари. Янтра, янтра, спри, за малко спри и спомни си пак твоя древен хълм, донеси в нощта ти камбанен звън, вечна както любовта, оставаш ти. Янтра, янтра, попътен вятър, стопъл лъч долетя, той разбуди платната, флага се развя, безброй надежди, сутри ражда брегът, те в морето се вглеждат, те са жадни за път. Нали ще тръгнем с тях, ела, чуваш ли плясък на весла, искаш ли полъх на крила да те носи? Качи се бърза и дават знак, мами платната вихрем бяг, чака ги на отдалечен бряг, недокосван попътен вятър. Има всяко море, той раздикля платната, щом надежди съзре, виж как препуска с пълни сили напред. И не дей го пропуска, утре може да спре. И не дей го пропуска, утре може да спре. Нали ще тръгнем с тях, ела, чуваш ли плясък на весла, искаш ли полъх на крила да те носи?
Някачи се бърза и дават знак. Мами, плътната вихрем бяг, чака ги нов далечен бряг. Не докосва попътен вятър и във всяко море той раздихля плътната. Щом надежди съзре, виж как препуска с пълни сили напред. И не дей го пропуска, утре може да спре. Ти не дей го пропуска, утре може да спре. Утре може да спре. Утре може да спре. Те обичам, питай тишината. Тъжните ми нощи знае тя. Колко те обичам, колко съм богата, че те има на света. Колко те обичам, питай часовете. Дългите без тебе часове. Колко те обичам, питай ветровете. Спрелите до тебе ветрове. Колко те обичам, мога ли да кажа, цяла съм в очакване и зов. Колко те обичам, страшно ми е даже, страх ме от толкова любов. По-добре не питай колко те обичам. Скъп ми е с тебе всеки час. Колко те обичам, колко те обичам, нека зная само аз. Очакване и зов. Колко те обичам, страшно ми е даже, страх ме от толкова любов. По-добре не питай колко те обичам. Скъп ми е с тебе всеки час. Колко те обичам, колко те обичам, нека зная само аз.
Усяго за 5 актыўных творчых гадоў сваёй артыстычнай кар'еры Паша Хрыстава запісала каля 60 песень для фонду балгарскага радыё і тэлебачання і гуказапісваючай фірмы «Балкантон». На жаль, неўзабаве пасля такога імклівага творчага ўзлёту на крылах поспеху музычнае мастацтва Балгарыі напаткала вялікая трагедыя. 21 снежня 1971 года 25-гадовай спявачцы разам з аркестрам «Сафія» прыйшлося паляцець з творчым візітам у Алжыр, дзе ў той час адбываліся дні балгарскай культуры. Па афіцыйнай версіі лічыцца, што самалёт, які выконваў рэйс, толькі што выйшаў з рамонту, аднак яго выпраўленні не былі выкананы якасна. У аэрапорце Сафіі паветраны лайнер набірае хуткасць і ўзлятае. З'яўленне моцнага бакавога ветру нахіляе яго ў бок, крыло трапляе на ўзлётна-пасадачную паласу, адзін рухавік адрываецца і самалёт ахоплены полымем. З 73 пасажыраў 28 загінулі. У тым ліку і Паша Хрыстава разам з мужам Мікалаем Фучо Арабаджыевым. Апроч таго, выявілася, што ў момант трагедыі яна была цяжарна сваім другім дзіцём. Нягледзячы на тое, што балгарскімі ўладамі праводзілася следства, вінаватых у катастрофе, што здарылася, так і не выявілі. З часам гэтая падзея пачала абрастаць рознымі чуткамі і міфамі, аб якіх спрэчкі вядуцца па сённяшні дзень. Але да станоўчых вынікаў гэтыя спрэчкі не вядуць. 23 снежня 1971 года шматлікія прыхільнікі вакальнага таленту Паша Хрыставай сабраліся ў рытуальнай зале цэнтральна-сафійскіх могілак, каб праводзіць любімую спявачку ў апошні шлях. Маладую артыстку пахавалі на каталіцкім участку нумар 23. Паша Хрыстава страціла жыццё ва ўзросце 25 гадоў. 21 снежня 1971 года з свету адышоў унікальны талент, які, несумненна, мог даць значна больш для сваёй радзімы. Яна і па сённяшні дзень застаецца ў памяць некалькіх пакаленняў балгараў і з'яўляецца адным з сімвалаў балгарскай эстрады другой паловы 20-го стагоддзя. Сёння яе сучаснікі і калегі па цэху з захапленнем у розных інтэрв'ю распавядаюць аб абаянні спявачкі, яе сцэнічнай прысутнасці і асабліва аб унікальным ваканальніцкім уздзеянні на слухачоў. Перад трагедыяй з актыўным удзелам Пашы Хрыставай здымалася навагодняя праграма з нагоды новага 1972 года. Ведаючы пра авіякатастрофу, якая здарылася, і смерць усімі балгарамі любімай артысткі, праз некалькі дзён пасля ўся краіна з жалем назірала за вясёлым удзелам спявачкі ў тэлевізійным шоу. Праз год пасля трагедыі выбітная балгарская поп-спявачка Лілі Іванова выканала песню прысвячэння ў памяць аб Пашы Хрыставай «Птушка». Тую ж самую песню, як даніну памяці балгарскай спявачцы, выконвала і вядомая ўсім выбітная украінская спявачка Сафія Ротару. Таксама ўжо пасля смерці Пашы Хрыставай артыстка атрымала свае апошнія творчыя ўзнагароды. Вакальная кампазіцыя «Белая песня» ў выкананні спявачкі выйграла балгарскі конкурс «Мелодыя года», і Пашы Хрыставай было пасмертна прысуджана званне «Заслужаны артыст Балгарскай Народнай Рэспублікі». Пасля гібелі Пашы Хрыставай выйшла і яе адзіная пласцінка з запісанымі творамі. Няспетай засталася песня «Забыццё», якую спявачка павінна была запісаць па вяртанні з Алжыра. Але, на жаль, гэты творчы план так і застаўся незробленым. За сваё кароткае, але насычанае жыццё і творчую кар'еру Паша Хрыстава здолела стаць у Балгарыі адной з самых любімых спявачак другой паловы мінулага стагоддзя. Надзвычай таленавітая, яна набыла міжнародную папулярнасць і атрымала дзесяткі ўзнагарод. Авіякатастрофа пазбавіла балгарскую сусветную канцэртную эстраду таленавітай з вялікім творчым патэнцыялам і перспектывамі маладой спявачкі. Некаторыя з яе песень і сёння працягваюць жыць праз новыя аранжыроўкі і кавер-версіі. І, мабыць, самая вядомая і пазнавальная з іх, якая заўсёды будзе асацыявацца з імем таленавітай спявачкі, застаецца песня «Адна балгарская роза». Па сутнасці яна з'яўляецца візітоўкай балгарскай музычнай эстрады і візітоўкай Пашы Хрыставай. Памяць аб гэтай выканаўцы жыве і ў сучасных творчых рэаліях. У 1996 годзе з нагоды 50-годдзя з дня нараджэння Пашы Хрыставай балгарскае тэлебачанне зняла дакументальны фільм з назвай «Стоп мой час», рэжысёр стужкі Нушка Грыгорава, у памяць пра спявачку і загінуўшых музыкаў з эстраднага аркестра «Сафія». У 2006 годзе адзначалася 60 гадоў з дня нараджэння Пашы Хрыставай і 35-гадовая дата яе трагічнай смерці. З гэтай нагоды вядомы балгарскі журналіст Іван Георгіў выдаў кнігу пра жыццё унікальнай спявачкі, а яго калега з балгарскага тэлебачання Эміль Дылчаў таксама зняў дакументальны фільм аб Пашы Хрыставай.
У тым жа 2006 годзе балгарскае тэлебачанне выпусціла яшчэ 2 фільмы з нагоды 60годдзя з дня нараджэння Пашы Хрыставай. Музычныя сляды, рэжысёр Моніка Якімова і Прывітанне, я кахаю цябе. Аўтар сцэнарыя і рэжысёр Олег Кавачоў. У канцы таго ж года, праз 35 гадоў пасля жорсткай аварыі, журналісты Міралюба Бенатава і Эміль Дылчаў атрымалі нарэшце магчымасць убачыць і папрацаваць сакрэтнымі матэрыяламі аб расследаванні авіятрагедыі, і ўпершыню стала ясна, што з'яўляецца афіцыйнай версіяй аварыі ў Сафійскім аэрапорце ў 1971 годзе. Гэта няправільнае злучэнне вяровак элеронаў. Элероны – гэта часткі крылаў самалёта, прызначаныя ў першую чаргу для кіравання кутом нахілу паветранага карабля. Аб Пашы Хрыставай зараз ёсць старонкі і ў Вікіпедыі на наступных мовах: балгарскай, англійскай, нямецкай, рускай, нарвежскай, шведскай, польскай, украінскай, турэцкай. На YouTube-канале пад відэазапісамі твораў у выкананні Пашы Хрыставай можна прачытаць захопленыя водгукі. Вось некаторыя з іх. Незабыўна, выдатна. Ва ўзросце ўсяго 25 гадоў яна пакінула гэты свет, але назаўсёды пакінула вечнае, глыбокае, легендарнае святло ў балгарскай музыцы. Выдатная песня, выдатная спявачка, прыгажосць. Выдатна, вялікімі літарамі з клічнікам у канцы. Талент. Я памятаю яе, яна была прыгожая. 3 клічнікі у канцы. І выдатны голас. Вечная памяць. Кожная песня цуд. Яны неверагодныя, вялікі голас, артыстызм, тэксты, музыка і аранжыроўка выдатная. Падводзячы вынік нашай сённяшняй праграмы, я хацеў бы адзначыць, што ў вакальнай творчасці Пашы Хрыставай у кожнай песні, у кожным гуку і кожным слове выяўлялася любоў да роднай Балгарыі, яе мастацкіх традыцый і культурных асаблівасцей. Гэта знаходзіла водгук у сэрцах мільёнаў яе прыхільнікаў, якія таксама плацілі спявачцы нязменнай любоўю і вернасцю. А такая ўзаемнасць і сардэчная сувязь застаецца неразрыўнай і сёння. Нягледзячы на тое, што эстраднае музычнае мастацтва Балгарыі даўно змянілася. Але гэта, як кажуць, ужо зусім іншая гісторыя. Дзякуй вялікі за ўвагу, паважаныя слухачы. З вамі быў Валодчынка Александр. Слухайце толькі якасную музыку і абавязкова толькі ў добрым выкананні. Завершыць нашу перадачу выдатная песня ў выкананні цудоўнай Пашы Хрыставай. Для вас прагучаць наступныя кампазіцыі. Раніца сустрэнецца з намі зноў. Кампазітар Крум Табакаў, словы Мілча Спасава. Жанчыны-маракі, кампазітар Зорніца Папова, словы Йордана Янкава. Прадчуванне, кампазітар Светазар Русінаў, словы Богоміла Гудзева. Няхай гэты момант спыніцца. Музыка Клайва Уэстека, балгарскі тэкст Мілча Спасава. Час прыпынку, музыка Александра Йосифова, словы Ганны Георгіевай. Белая песня, кампазітар Димитр Вулчаў, словы Петра Карангова. Вянок Дуная, кампазітар Аскар Фельдсман, словы Яўгена Далматоўскага. Да сустрэчы, паважаныя сябры. Средношна улица, улица Сехо каменно, улица мрак забулена и минувач спрял нагола. Един прозорец сепнат заблестя, прави сънен поглед в нощта. Намери някого между сенките и каза му довиждане. Улица, среднощна улица, улица Сехо забулена и минувач спрял нагола. Един
и ъгъл тих, отдавна опустял, но безмълвното им довиждане остана там до утрото. Улица, среднощна улица, улица, сехо каменно, улица, мрак забулена и минувач спрял на ъгъла. Мъжете идват само от морето, съвсем за малко спират на брега и тръгват сутрин пак с ветровете по вярната посока на дълга. Жените чакат винаги до края, защото и морето има бряг. Жените знаят, безпогрешно знаят, какво е да си истински моряк. Зад хоризонта чак, сред бездната солена, към своята мечта пътува някой. Където има бряг, там има непременно една жена, очакваща моряка. Зад хоризонта чак, сред бездната солена, към своята мечта пътува някой. Където има бряг, там има непременно една жена, очакваща моряка. Тръгва си от тук, отдавна чакан кораб се задава. Разбиват се скалите пак вълни, любов и радост най-добре познават единствено моряшките жени. Зад хоризонта чак, сред бездната солена, към своята мечта пътува някой. Където има бряг, там има непременно една жена, очакваща моряка. Зад хоризонта чак, сред бездната солена, към своята мечта пътува някой. Където има бряг, там има непременно една жена, очакваща моряка. Зад хоризонта чак, сред бездната солена, към своята мечта пътува някой. Където има бряг, там има непременно една жена, очакваща. Улица,
тичат заедно всеки кръстопът. Още не разказана, може би е истина, малко по-забравена. Други биха казали, че това е сън, че това е сън, че това е Ти доскоро с мен беше друг, бе различен дори твоя глас и нашите очи се усмихваха без вълнение. Не разбирам какво стана с нас, твоя поглед защо те изкри, с горещи ръце да ме галиш ти, аз до днес не мечтаех дори. Трепка залез посребрен, ухана нощ пристъпва вън. Ти си близо, ти си с мен, не знам дали това е сън. Сърцето ми лудо звъни, кръвта ми бушуват вълни. Дали да вярвам, не знам, че ти си до мен. За кой ли път броя до 5, очи отварям, ти още си тук. Ти с мен мечтай, бъди с мен, защо ли този вик не спре? Бяхме чужди и бяхме сами, с непостигнати плахи мечти. И света мълчалив бе намръщи ли си, с неоткрити за нас красоти. Трепка залез посребрен, ухана нощ пристъпва вън. Ти си близо, ти си с мен, не знам дали това е сън. Сърцето ми лудо звъни, кръвта ми бушуват вълни. Дали да вярвам, не знам, че ти си до мен. За кой ли път броя до 5, очи отварям, ти още си тук. Ти с мен мечтай, бъди с мен, защо ли този вик не спре? Ти с мен мечтай, бъди с мен, защо ли този вик не спре? Ти с мен мечтай, бъди с мен, защо ли този вик не спре? Ти с мен мечтай. Още 10 часа
Имаме с тебе сред шум от колела, а влакът лети. Ще мине нощта и утрото ще ни раздели. Още 8 часа, още 8 часа. Имаме с тебе сред този коридор, а влакът лети. Ще мине нощта и утрото ще ни раздели. Спри, влак, време, спри. Спри, влак, време, спри. Да бъдем сами, далеч от тук, далеч от тук. Там е брегът на твоето море и твоята къща с цветя и смокини, малкият залив с белите скали и леките лодки с бързи весла. Не дей да се връщаш при белите скали. Смокините са черни, а лодките пробити. Всеки камък там е засада зла. Всяко клонче крие изстрел коварен. Остани, остани, остани. Още само един час, още само един час. Имаме с тебе сред шум от колела, а влакът лети. Ще мине нощта и утрото ще ни раздели. Вече остават минути, вече остават секунди да бъдем с тебе щастливи сега, а влакът лети. Ще мине нощта и всеки миг сега ни дели. Спри, влак, спри, влак, спри, влак, спри време. Но зная при мен на моя тих бряг ти пак ще скърбиш за твоята къща, за твоето море, за белите лодки, за твоята земя. Нека бяло да бъде полето, нека белият сняг да вали. Аз те търся в декември и ето, приближаваш се вече, нали? Приближаваш се вече, нали? Нека бяло да бъде
бяло да бъде, защото то е много красиво така. То е много красиво така. Нека само комино чистача бъде черен, когато вали. Тук сред белия сняг, това значи, че ще бъдем щастливи, нали? Ние ще бъдем щастливи, нали? Нали? Нека тръгнем натам към безкрая, нека нашият път да се види. Ще вървиме дордето накрая, побелем самите ини, побелем самите ини, побелем самите ини. Ще бъдем щастливи, нали? Нали? Нека тръгнем натам към безкрая, нека нашият път да се види. Ще вървиме дордето накрая, побелем самите ини, побелем самите ини. Вышла мадярка на берег Дуная, бросила в воду цветов. Утренний Венгрии дар принимая, дальше понесся поток. Этот цветок увидали словаки со своего бережка. Стали бросать они алые маки, их принимала река. Дунай, Дунай, а ну узнай, где чей подарок. В цветку цветок сплетай венок, пусть будет красив он и ярок. В цветку цветок сплетай венок, пусть будет красив он и ярок. Встретились в волнах болгарская роза и югославский жасмин. С левого берега лилию бросил во след им румын. От Украины, Молдавы, России дети советской страны бросили тоже цветы полевые среди Дунайской волны. Дунай, Дунай, а ну узнай, где чей подарок. К цветку цветок сплетай венок, пусть будет красив он и ярок. К цветку цветок сплетай венок, пусть будет красив он и ярок. Пусть будет красив он и ярок.